Глибоко поважані брати і сестри, 3 дні тому, 11 кастричника гэтага году, святий отець Бенедикт XVI урачыста распачаў год веры. Мэта яго з'яўляецца ажыўленне веры у секулярызаваным свеце, у свеце, які адышоў ад Бога. Чытаючы знакі нашага часу, папа ставіць перад касцёлам вельмі важнае заданне – вывесці сучаснага чалавека з духоўнай пустыні і прывесці яго да Христа, каб гэты чалавек жыў вераю, без якой няма збаўлення. Знаходзячыся ў Ріме, прымаючы ўдзел у сінодзе біскупаў, які разважае над тэмай новай евангелізацыі для пераказу веры, дзякуючы сучасным сродкам масавай камунікацыі, сёння я вітаю вас з вечнага горада. Я хачу сёння ў такі важны дзень, калі каталіцкі касцёл у Беларусі распачынае год веры, быць разам з вами маліцца і вам благаславіць. У наш час відавочна, што сучасны свет перажывае глыбокі крызіс веры. Гэты крызіс праяўляецца у амаральным жыцці чалавека, асабліва моладзі, адыходзе ад маральных і этычных нормаў, у тэндэнцыях паслаблення іх. Ён таксама праяўляецца і ў тэндэнцыях адыходу ад традыцыйнага паняцця сям'і, як Богам устаноўленага інстытуту, якім з'яўляецца саюз адзіны, непарушны паміж мужчынай і жанчынай. Гэты крызіс веры праяўляецца таксама і ў дэвальвацыі самага вялікага Божага дару, якім з'яўляецца дар жыцця. Ён праяўляецца таксама і ў распаўсюджванні алкагалізму, наркаманіі, розных праступленняў, тэрарыстычных актаў, сацыяльнай несправядлівасці і гэтак далей. Таму гэты год веры павінен стаць для нас адказам на гэтыя выклікі часу, адказам на крызіс духоўнасці, крызіс рэлігійнасці. Гэты год веры павінен таксама абудзіць нашу хрысціянскую свядомасць, каб мы не страцілі нашага жыцця і асягнулі шчасце вечнае. Таксама гэты год веры будзе святкавацца разам са святкаваннем 400-годдзя прыбыцця цудоўнага абраза Божай Маці ў Буцлаў. У Евангеліі Марія прадстаўлена як тая, якая прыняла Божае Слова і захавала яго ў сваім сэрцы. Таму і дэвіз гэтага году веры «Марія – наша маці». Мы ведаем, як многа Марія ўчыніла для нас, будучы нашай надзеяй у часы ганення на касцёл. І таму мы верым таксама сёння, што яна дапаможа нам перамагчы гэты крызіс веры. Я заклікаю ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, перажыць гэты год веры разам са святым айцом, перажыць разам з усім касцёлам, перажыць яго той думкаю, што мы сапраўды павінны аднавіць нашу веру і жыць гэтаю вераю. Я заклікаю вас прымаць актыўны ўдзел у праграме году веры, каб паказаць іншым людзям прыгажосць веры, каб гэтая маленькая іскрынка веры, якая, можа, ёсць у нас, распалілася ў вялікае полымя, каб наш народ будаваў сваё жыццё на евангельскіх каштоўнасцях. Давяраючы ўсіх вас, апецы Божай Маці Буцлаўскай, на гэты год веры, на гэты вялікі дар Божы і адначасова Божую ласку ад усяго сэрца благаслаўляю у імя Айца і Сына і Святога Духа. Amen.